Ва урочышчы Стрыпішкі, што ў Падольскім краі, ёсць брацкая магіла. 22 жніўня 1942 года тут былі забіты 22 маладых чалавекі з навакольных хутароў. Вось што расказала няштатнаму карэспандэнту Астравецкай праўды Міхаілу Кляцоўскаму ў 1991 годзе жыхарка хутара Ляшчынава Марфа Андрэева. У той дзень да нас панаехала немцаў, паліцаяў і іх памагатых літоўцаў. З раніцы занялі ўсе хутары і пачалі збіраць мужчын. Мы спачатку не надалі гэтаму ўвагі. Ці мала на што збіраюць, можа на работу якую. Але адзін з паліцаяў выпадкова прагаварыўся. Жанчыны захваляваліся. Я таксама моцна перажывала, бо і мой муж там быў. Пад канвоем павялі іх да возера пад Мядзіна. Хаваючыся, я пайшла за імі. Так што на маіх вачах усё гэта адбывалася. Мужчынам загадалі сесці ўздоўж дарогі і закласці рукі за галаву. А самі хадзілі і выбіралі тых, хто ім не спадабаўся, і выводзілі на другі бок дарогі і загадвалі класціся на зямлю, расказвала карэспандэнту жанчына. Спярша адабралі 20 чалавек, а потым яшчэ двух. Мабыць, вырашылі зрабіць лічбу ахвяр сімвалічнай – 22 жніўня і 22 забітых. Марфа Андрэева, убачыўшы сярод гаротнікаў свайго мужа, хацела было кінуцца да яго, але стрымала думка пра дзяцей. Тым, хто ляжаў, скамандавалі падняць галовы і далі чаргу, узгадвала той трагічны дзень жыхарка Ляшчынава. Пакінутым у жывых загадалі выкапаць агульную магілу і пахаваць забітых. Над магілай не дазволілі насыпаць бугарка, сказалі замаскіраваць яе. Перазахаванне пагражала смерцю. Так нелюдзі хацелі схаваць сляды свайго злачынства. Прычынай гэтай трагедыі стала паспяховая чарговая партызанская аперацыя брыгады Фёдара Маркава ў раёне станцыі Лынтупы. У 70-е гады мінулага стагоддзя тады яшчэ Падольскі сельскі савет устанавіў на месцы расстрэлу памятны знак з таблічкай, на якой ёсць надпіс. На этом месте 22 августа 1942 года фашистскими оккупантами были зверски расстреляны 22 мирных жителя с хуторов Подольского сельского совета. Про эту трагедию мы помним.